лялечки. Ну куди яна поділася? А може, яе нехто узяв? Толькі хто? А гэта што? Ага, акуляры. А чые? Вядома, Лесікавы. Значыць, гэта ён узяў. Ну, Лесік. Прывітанне, Кася. Прывітанне, Лесічак. Дзе ты ўчора вечарам быў? У двары. З сябрамі гуляў. А чаму ты так падазрона на мяне глядзіш? Не разумееш. Не. Лесік, прызнавайся. У чым? На што ты ўзяў маю ляльку? Ты яшчэ без дазволу. Я? Ты што, Кася, я не браў. Ага, не браў. А чые акуляры тут валяліся? Дык ты іх знайшла? Хо, якое шчасце! Я думаў, згубіў. Я ж без іх дрэнна бачу. Стой! Не чапай! Ну, Кася, я табе слова даю, што не браў твою ляльку. Няўжо ты сябру не верыш? А сябру можна браць чужыя рэчы? Добрай раніцы, сябры. Ой, Ілля, прывітанне! Ілля, як добра, што ты прыйшоў. Скажы ёй, Што сказаць, Лесік? што я не браў яе ляльку. А акуляры кажуць, што браў. Стоп, нічога не разумею. Якая лялька, якія акуляры? Лялька моя, яна знікла вось з гэтага самага месца, дзе зараз ляжаць Лесікавы акуляры. Але я нічога не браў. Ведаеш, Кася, мне здаецца, што Лесік сапраўды нічога не браў. Можа, ты сама кудысьці пайшла і забыла яе. Я? Да вы што? Я яе... Ой, Што? я ж учора з ёю хадзіла ў госці да адной дзяўчынкі, да Машы, і... Дык ты яе там і пакінула. На нас віну звальваеш. Ну, не можа быць! Я з лялькай вярнулася, здаецца. Зараз і праверым. Алло, Маша, прывітанне, гэта Ілля. У цябе учора Кася ў гасцях была? А, раптам ляльку сваю не забыла? Забыла. Ой, яна там! Дзякуй табе, Маша. Яна пасля занятку да цябе прыйдзе за ёю. Бывай. Ну ты чаго, Лесік, пакрыўдзіўся? А як жа? Я ж казаў, што не я. Аддавай акуляры. Ну, бяры, вядома. Ой-ой-ой, памылачка атрымалася. Дапамагчы табе? Калі ласка, бо без іх я мульцік не ўбачу, ён якраз Зараз. пачынаецца. Я табе раскажу. Так. Добра, ўсё. Глядзім. Ну вы чаго? Ну я проста забыла, што пакінула ляльку ў сяброўкі. З кім не бывае. А на што мяне вінаваціла, не разабраўшыся? А што я павінна была падумаць, калі не знайшла ляльку? Што пачынаць трэба ў першую чаргу з сябе. А не з сяброў, якія цябе ніколі не падводзілі. Так можна і без іх застацца. Дык што? Ты цяпер мне ніколі не даруеш, Лесік? Ну і правільна, я сама вінаватая. Як я могла табе не паверыць? Ты ж мой лепшы сябар. Ну не плач, Кася. Ну, вядома, я табе дарую. Пасля таго, як ты ў мяне прабачэння папросіш. А я попрошу. Лесік, я была неправая. Мне трэба было спачатку падумаць, а потым казаць. Ніколі так болець не буду. Прабач мне, калі ласка. Ну, вядома, я табе прабачаю. Мы ж сябры, а сябры ніколі не кідаюць адзін аднаго. Нават калі нехта з іх робіць памылку. Дзякуй вам, вы лепшыя. А цяпер у гонар нашага прымірэння прапаную паглядзець мульцік. Здорава, уключаем. Акуляры ёсць? Ой, добра. Лесік, а чаму восенню адны дрэвы лісце скідваюць, а другія, напрыклад, елачкі, застаюцца зялёнымі? Усім цікава, і гледачам таксама. Ну што, ведаеш адказ? Ведаю. Слухайце, усе дрэвы любяць, калі цёпла, вільготна і шмат святла, так? Так. А калі набліжаецца зіма, што адбываецца? Што? Дні становяцца карацейшымі.
А значить, мені святла. Становится холодно, значит, смени тепла. Правильно. А дождик с наближением зимы перетворяется у что? У Снег. Так, значить, вільгаць амаль не трапляе ў зямлю. І вось тады многія дрэвы і скідваюць лісце, каб праз іх не губляць рэшткі вільгаці, што яшчэ застаюцца ў сцяблінах і галінках. А, яны нібы ўключаюць рэжым эканоміі. Можна і так сказаць. І ў такім стане дрэвы чакаюць вясновых павадкаў. Зразумела. А елки чаму не скидывают свои иголки? Бо яны прыдумалі свой спосаб эканоміі. Елкі нібы кансервуюць вільгаць на зіму. Як огурки да помидоры. Амаль. Яны захоўваюць вільгаць у сваіх іголках. Вы ж бачылі, якія ў елачкі іголачкі? Ага, колючие, прухкие и дохмяные. А яшчэ крыху клейкія. Так, клейкія яны ад хваёвай смалы. Дзякуючы ёй, нават моцныя маразы елкам не страшныя. Таму ім і не трэба скідваць іголкі на зіму. Теперь усё зразумела. Дякую тебе, Лесик, за тлумачэнне. Калі ласка, сябры. Ой, глядзіце, чарговы мульцік пачынаецца. Ледь не пропустили. Ой, на улице сегодня дождь. И чему такое надворье займаться? Ну, напрыклад, у што-небудзь пагуляць. Ой, хочу гулять. У что? Можна прыдумваць загадкі пра восень. Класс! Давайте. Сур, я першы, Ага. бо я ўжо прыдумаў. Загадвай. Загадывай. Слухайте уважливо. Весной вырастая, летом силы набирая, а в осень опадая. Ну, что это? Значит, вырастая, может, гриб? Не, Кась. А ўвосень ападае. А, ведаю, гэта лісце. Правильно, малайчина Илья. И я хотела сказать листья, але ты меня опередил. Кто не поспел, той спозднился. А я так сама загадку придумала, между іншим. Здорово, давай. Кто по шибах стук-стук и по даху грук-грук, кто на улице чакая, промочить усіх жадая, а? Ух ты, яка классная загадка. Малайчина Кася сама придумала. А то я дома. Так вы будете ее разгадывать ці ні? Вядома, Кася. Стук да грук. Як сёння? Як сёння? А, гэта дождь. Правильно, Лесик. Ура! Цяпер твоя чарга загадку пра восень загадваць. А для гледачоў можна яе задаць? Думаю, яны будуть рады. Задавай. Добра, слухайце. Ля дорожкі расце сонейка на ножцы, а ўвосень гэта сонейка нам падорыць жменьку зернейка. Ой, что это такое? Падумай, а калі не здагадаешся, я табе падкажу. Ну, добро. А вы, сябры, дасылайце нам свае адказы і абавязкова з малюнкамі. По адным з адрасоў. Электронным добраранок@slimak@gmail.com. Ты по поштовым. 220-114. Город Минск. Улица Макаенко, 9. Программа «Доброранок». Мы будзем вельмі чакаць, каб у адной з наступных перадач аб'явіць імёны пераможцаў і паказаць усе малюнкі. Ну а зараз яшчэ адзін мультфільм. Сябры, на жаль, надышоў час развітвацца. Наша праграма падышла да завяршэння. До побачення, дзяўчынкі і хлопчыкі. Мы будем з нецярплівасцю чакаць новай сустрэчы. Як заўсёды, з самага ранку. У нашым добраранку! Бывайце! Бывайце! Бывайце!